Будь здароў, не кашляй. Так кажуць на прадзімку і потым, калі робіцца холадна. А што яшчэ трэба рабіць, каб не кашляць? Прыгатаваць хатнія, смачныя, карысныя лекі з чорнае рэдзькі. Што будзем рабіць? Зараз пакажу. Адрэзваем у рэдзькі верхнюю частку. А далей трэба акуратненька выбраць з яе сярэдзінку. Вось так ножыкам намецім мяжу, а потым лыжкаю выберам усё, каб утварылася ёмістасць. Але гэта не зусім так проста, як можа падацца на першы погляд. Вось такую ёмістасць удалося мне выдзяўбці з рэдзькі, а зараз трэба заліць сюды мёд. Накрываем зверху крышачкай і на ноч на 10-12 гадзін паставім у лядоўню. На раніцу будуць смачныя і карысныя лекі, сіроп, который можна прымаць ад кашлю. Толькі майце на ўвазе, калі ў вас алергія на мёд, то лепш прымайце іншыя лекі. Тое, што засталося, выкарыстаем на салату, бо рэдзька вельмі карысная штука. Шкада вось гэта ўсё проста так марнаваць. Рэдзька забівае мікробы, змагаецца з вірусамі, мае антыбактэрыцыднае дзеянне. І ўвогуле гэта вельмі смачна. Такі яркі смак вельмі патрэбны нам узімку, калі ўсё робіцца такім шэрым і незразумелым. Вось калі рэдзьку пажаваць, жыццё адразу робіцца больш яркім. Хоць і кажуць, што хрэн за рэдзьку не саладзейшы, але тут можна паспрачацца. Рэдзька тое, што нам трэба зімой.